Калі б у будучыні агонь ці якая-небудзь іншая бяда знішчыла наш музей, бо няма нічога вечнага на свеце, нават у такім выпадку шкадаваць не буду, бо насенне, кінутае на плодную ніву, ўсё адно дае плён. Так казаў граф Яўстафій Тышкевіч, стваральнік першага ў Беларусі гістарычнага музея. Яго словы аказаліся прарочымі. Зборы знішчыў не агонь, а маскалі. Пры гэтым сам дух нашай даўніны, які выклікаў Яўстафій Тышкевіч, якога недарма параўноўвалі з Фаўстам, даў свой плён. Край абудзіўся. Мяне завуць Васіль Калач, і гэта праект «Сармат» пра шляхецкую гісторыю і культуру. Сёння гаворым пра Тышкевічаў. Пачнем. Радавы герб Тышкевічаў – ляліва, шасціканцовая залатая зорка на блакітным тле, а пад ёй паўмесяц. Вы, верагодна, бачылі, калі трошкі паездзілі па Беларусі. Зараз гэта герб Лагойска. Там акурат было родавае гняздо сям'і праз 4 стагоддзі. Ад Жыгімонта 2 аўгуста Васіль Тышкевіч у 1569 атрымаў тытул графа на Лагойску і Бердычаве. Ну а жыхары Вялікага княства маглі бачыць ляліву штодня на манетах, срэбных трэках баторыя, якія біліся ў Вільні пад наглядам падскарбія Тэадора Тышкевіча. Герб як сапраўдны знак якасці. Але з каго Тышкевічы пачаліся? Прозвішча разгадаць не цяжка. Тышкевічы ад тышкі ці цішкі, то бок Ціхана. Але калі дакладна жыў Цішка, ці гэта яго харугвы згадваюць у спісе Ягайлы ў 1421 годзе? Ці гэта Цішка, які бараніў Бердычаў ад татараў у канцы 15 стагоддзя? Хутчэй другі варыянт. А вось яго сын, Леў Цішкавіч, або Тышкевіч, быў паслом у Арду ад Александра Ягелончыка і ваяводам Бабруйскім. Наогул жа Тышкевічы былі нармальнымі рубайламі, а ніводная вайна ў Вялікім княстве без іх не абыходзілася. Фёдар Скумін Тышкевіч прымаў удзел у Лівонскай вайне і аблозе Полацка. Самуэль Тышкевіч удзельнічаў у дзірбане Масквы ў 1607 годзе. Вёў войска для Ілжы Дмітрыя II, ладзіў аблогу Тройца-Сергіевай лаўры, загінуў у Крымлі. Януш Скумін Тышкевіч ваяваў са шведамі, удзельнічаў у аблозе Смаленска, у бітве пад Хоцінам, а Станіслаў Тышкевіч у 1651 годзе пад Вінніцай быў забіты, але не абы кім, а палкоўнікам Багуном. А вось у 1702 годзе казачы палкоўнік Карл Тышкевіч прымаў удзел у паўстанні Палія. Нечакана, праўда? Тадэвуш Тышкевіч ваяваў пад сцягамі Касцюшкі, бараніў варшаўскую Прагу, атрымаў вертуці мілітары. Міхал Тышкевіч у 1812 ваяваў за Наполеона у легендарным 17-м палку уланаў літоўскіх. А вось іншы Тышкевіч, Антоній, ваяваў за расіянаў у той самай вайне, у конным лейб-гвардыі палку. Ну што ж, бывае. Сэнс у тым, што імёны змяняюцца: Юзаф, Фларыян, Казімір, Генрых, а прозвішча Тышкевіч са старонак вайсковай гісторыі не знікае аж да канца 19 стагоддзя. Але былі ў Тышкевічаў і іншыя таленты. Паміж Івянцом і Валожным, сярод Налібоцкай пушчы, непадалёк вёскі Рудня, стаіць маляўнічая руіна палацу. Гэта колішняя сядзіба Тышкевіча Вялая. Спачатку паляўнічы дамок у лесе, а пасля палацык Бенедыкта Тышкевіча. Тут жа звярынец на 500 гектараў, з аленямі, птушкай, бурымі мядзведзямі. Тут жа гараж. Ось колькі было аўтамабільных гаражоў у нас у канцы 19 стагоддзя. Думаю, няшмат. І тут жа фоталабараторыя. Бо Бенедыкт – адзін з першых нашых фотографаў. Некаторыя яго здымкі, напрыклад, вось гэты партрэт дзяўчыны, памылкова прыпісваюцца Яну Булгаку. Дык не, гэта Тышкевіч. Бенедыкт аб'ездзіў Алжыр, Судан, Егіпет, Сірыю, Ізраіль. Дэбютную выставу меў у Філадельфіі. Гэта сусветны маштаб, а не местачковы. А яшчэ калекцыянер. Пазнаеце гэтае манументальнае палатно? Ну так, канешне, гэта Матэйка, баторый пад Псковым. Дык Бенедыкт выкупіў карціну і звёз у Вялае. Уражвае, праўда? Вось гэта і ёсць маштаб асобы і мыслення. Не варыцца ў сябе, а выходзіць за межы свайго маленькага утульнага свету, каб культурна ўзбагачацца. У першую сусветную Тышкевічы назаўжды пакінулі сваю лясную сядзібу. Бенедыкт памёр у Ніццы. Ужо ў другую сусветную сядзібу спалілі савецкія партызаны. Напэўна, у межах барацьбы з фашызмам. Ну а пасля вайны на руінах трэніраваліся альпіністы. Лепшага прызначэння «народная власць»
для сядзібы не прыдумала. На каго ж мы забыліся? На Еўстафія і Канстанціна Тышкевічаў. Братоў, якія вярнулі нам гісторыю. Гэта лагойская лінія роду асноўная. Сам Лагойск, вядомы з 11 стагоддзя, напэўна, апраменьваў і натхняў братоў. Вось яно, сівая даўніна, тут, капайце! Еўстафій і Канстанцін раскапалі разам каля 200 курганаў, гарадзішчаў, замчышчаў. Стараліся рабіць па навуцы, па тагачаснай навуцы, вядома, апісваючы і замалёўваючы экспанаты. Па сістэме 3 эпохаў, прынятай у той час: камень, бронза, жалеза. Еўстафій удзельнічаў у экспедыцыях у Швецыю, Данію, Фінляндыю, напісаў лісты са Швецыі паводле сваіх падарожжаў. У нашым фальклоры і абрадах, дарэчы, ён шукаў паралелі з германскім і скандынаўскім светам, нават у традыцыі ваджэння казы на каляды. Раскопваючы курганы, Тышкевічы бачылі, тут было жыццё, культура, цывілізацыя, прычым задоўга да Кіеўскай Русі. Але хто ж тут жыў? Хто карыстаўся бронзавымі сякерамі ці эмаляванымі фібуламі? І каму належыць гэтая гісторыя зараз? Загадка. У 1842 годзе ў Лагойску паўстаў прыватны музей Тышкевічаў. Прычым гэта быў адразу і клуб, і гістарычная майстэрня, куды прыязджалі людзі, каб уразіцца і задумацца. У 1855-м музей пераехаў у Вільню. Габрыэля Пузына параўноўвала Еўстафія з Энеем, які вазіў за сабой сваіх багоў. Экспанаты. Вакол музея пачало фармавацца кам'юніці. Туды заходжваў малады гімназіст Багушевіч, нават прыносіў экспанаты, знаходкі з кушлянаў. Сыракомля, Кіркор, Адынец, Нарбут, Крашеўскі, цвет інтэлігенцыі. Магчыма, бываў і Каліноўскі. Я б не здзівіўся. Цікава, што гісторык Кастамараў пісаў, маўляў, гэтае кола было ў няласцы сярод польскіх патрыётаў. Чаму? Вось словы Еўстафія. Пад словамі «Віленскі музей» я разумею збор рэчаў, які, як у люстэрку, даваў бы адбітак жыцця літоўска-рускага народу на кожным этапе яго існавання. Літоўска-рускага народу, не польскага. У кожным выпадку тое люстэрка было разбіта. Расійскі генерал-губернатар Муравёў загадаў раздзярбаніць музей пасля паўстання 1863-64 гадоў. Была створена комиссия для разбора и приведения в известность и надлежащий порядок предметов, находящихся в Виленском музее древностей. На вачах Тышкевича предметы перебирали, отправляли в Москву, бо шкодные, або занадто добрые для Вильни. Вось ён, надлежащий порядок. Так, напрыклад, унікальная кальчуга з оршы з кірылічнымі надпісамі зараз экспануецца ў Дзяржаўным гістарычным музеі ў Маскве. Каля 200 экспанатаў пасля вярнулі, але калекцыя была знішчаная. Для Еўстафія Тышкевіча гэта быў вялікі ўдар. З Вільні ён з'ехаў, каб ужо не вяртацца. Але ці загінула справа яго жыцця? Думаю, не. Каб не ягоны музей, не было б музея Івана Луцкевіча, не было б Ластоўскага яго гісторыі, не было б Богдановича і яго пагоні, не было б Вільні, як крывіцкай Меккі. Дух нашай даўніны, які выклікалі браты Тышкевічы, выйшаў на волю. Гісторыя Тышкевічаў у чарговы раз сведчыць. Галоўнае не сядзібы, гектары лесу, калекцыі. Галоўная справа, дзякуючы якой ты уваходзіш у гісторыю. Пакідаеш сваё імя. Нават праз стагоддзі, нават за межамі радзімай. І калі мы ведаем Тышкевічаў як ваяводаў ці пачынальнікаў нашай археалагічнай і музейнай справы, то палякі старэйшага пакалення памятаюць Беату Тышкевіч, зорку пасляваеннага кіно, якая грала ў ляльцы паводле Пруса, ці пані Валеўскую ў фільме «Марыся і Наполеон». Дык яна таксама з нашых Тышкевічаў. Як вам гісторыя? Пішыце ў каментарах. А на гэтым мы развітваемся. За лайкі, падпіскі, данаты, калі вы не ў Беларусі, вам бяспечна. Чалом б'ю! Гонар і годнасць!